Вечар, дзяўчынкі, хлопчыкі. О, Буслік, а ты куды цацку нясеш? Хочаш, разам пагуляем? Не, гуляць з ёй я не збіраюся. А, ты, напэўна, вырашыў парадак у пакоі навесці і ўсё расставіць па сваіх месцах. Эх, зусім не тое я вырашыў. Ну, ты ж не хацеў цацку каму-небудзь падарыць? Я табе не дазваляю. Бо сам хачу з ёй пагуляць. Не, Цёма, дарыць я нічога не збіраюся. Ну, тады хопіць сакрэтаў. Гавары, куды ты накіроўваешся? Добра, раскажу. Я хачу, каб да мяне сёння самы лепшы сон прыляцеў. Добрая ідэя. А цацка навошта? На добры сон настроіцца. Мне лягчэй з любімай цацкай засынаецца. Давай зараз і праверым, ці хутка ты заснеш. Давай, а ты куды? Ой, ну як, Буслік, засынаецца? Пакуль што не вельмі. Ляжы, ляжы. Я табе буду калыханку спяваць. Ой, здорава. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, сябар Буслік, засынай. Ну ты што? Бо ты неяк страшна спяваеш. Мне не спаць, а схавацца хочацца. Ой, Буслік, як з табой складана. Сам ведаю. Ну як жа цябе спаць укласці? Не ведаю. Мне вельмі хочацца самы прыгожы сон убачыць, але пасля тваёй калыханкі я нават заснуць не змагу. Кладзіся зноў на падушку, а я пакуль новы спосаб засынання для цябе прыдумаю. Добры вечар, сябры мае. Вітанне, феечка. Вы, калі ласка, цішэй гаварыце. А гэта яшчэ чаму? Я Бусліка спаць укладваю і правяраю ўсе спосабы, якія дапамогуць яму самы добры сон хутчэй убачыць. Цёма мне калыханку пачаў спяваць, але я толькі напужаўся ад яго голасу. Да добры ў мяне голас, гэта ты не так, як трэба калыханку пачуў. А я магу прапанаваць адзін спосаб, які яшчэ моя бабуля мне падказала. Расказвайце хутчэй, феечка. Бабуля прапаноўвала лічыць баранчыкаў. Якіх баранчыкаў? Самых звычайных. Такіх з крутымі рогамі? Менавіта такіх. Так, Буслік, хутчэй заплюшчвай вочкі і уяўляй пухнатых баранчыкаў. Так і зраблю. Ну, баранчыка бачыш? Пакуль што не. А ты уяві такога маленькага, пухнаценькага, беленькага. Ой, можаш яго падлічыць. Адзін. А цяпер уяві, што маленькія баранчыкі сталі ў карагод. Ой, ай, яны такія вясёлыя. Ты не спыняйся, Буслік, хутчэй лічы ўсіх. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, не, гэта ўжо быў. А гэта дакладная копія першага. О, не, так справа не пойдзе. Баранчыкі не заснуць, а наадварот прачнуцца табе дапамаглі. Ага, спаць зусім не хочацца. Ой, давайце паспрабуем які-небудзь іншы спосаб засынання для нашага малога. Цёма, а якім спосабам ты карыстаешся? Ёсць у мяне яшчэ адзін спосаб, які дзейнічае безадказна. Так. Мне яго наш Топа падказаў. Ой, гавары хутчэй, што трэба рабіць. Каб убачыць салодкі сон, неабходна ўвечары з'есці як мага больш салодзенькага. Не-не-не, гэта не вельмі карысны спосаб. Але паспрабаваць можна. Феечка, Ад салодкага я замест сна буду ад зубной болі мучыцца. Вось! Не буду. Сам жа захацеў добры салодкі сон убачыць. Не-не-не, я дазваляю толькі адной цукерачкай перад сном пачаставацца, і ўсё. Дзякуй, феечка. А я падзялюся яшчэ адным рэцэптам добрага сну. Ой, я таксама паспрабую заснуць. Трэба легчы на сваю мяккую падушачку, заплюшчыць вочкі і ўспомніць, як прайшоў дзень. Феечка, усё ўспамінаць. Толькі самыя добрыя моманты, самае лепшае і прыемнае, што адбылося за гэты дзень. Ой, у мяне столькі ўсяго адбылося. Ой, а я зараз самы вясёлы фільм пра мой дзень убачу. І калі вы пасварыліся ці пакрыўдзілі кагосьці, перад сном папрасіце прабачэння. А гучна ці пра сябе? Перад сном паўтарыце пра сябе, а заўтра раніцай сустрэнецеся з тым, каго пакрыўдзілі, і папросіце прабачэння гучна. Ой, феечка, а вы яшчэ ў наш сон трошкі чараўніцтва дададзеце? Абавязкова. Ой, здорава. А цікавы мульцік настроіцца на самы добры сон дапамагае? Вядома, дапамагае. Давайце яго глядзець. Ой. Глядзіце, нашыя малыя так на сон настроіліся, што заснулі, нават мультфільм не даглядзелі. І вам, хлопчыкі і дзяўчынкі, я раю чысціць зубкі, мыць тварыкі і ў ложачкі чароўныя сны глядзець. Добрай ночы, мае даражэнькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.